Застаўся яшчэ і карацейшы варыянт з Балтыйскага мора ў Цвіну праз Полацкі Віцебск, а далей волакамі ў Днепр. Волак – гэта сухапутная частка гандлёвага шляху. Па ім перацягвалі караблі з адной рэчкі ў другую. У 11 стагоддзі пачынаюць складацца першыя княствы на нашай тэрыторыі. Так крывічы утвараюць Полацкае княства, пазней Дрыгавічы утварылі Тураўскае княства, а Радзімічы – Чарнігаўскае і Смаленскае княствы. А зараз мы плывем вакол гарадзішча, якое нагадвае старажытны горад Полацк з яго магутнымі сценамі і